Як Польшча ператварылася з слабой эканамічна посткамуністычнай краіны да амаль 20-й эканомікі свету? Як так сталася, што палякі самі ездзілі ў Беларусь на закупы, а хутка брытанцы будуць ехаць на працу ў Польшчу? У мінулым выпуску падкаста мы распавядалі, якой была эканоміка Польшчы перад уводам плана Бальцаровіч. У гэтым выпуску мы распавядзем менавіта пра сам план, яго плюсы і яго мінусы. Гэта другая частка міні-серыяла пра эканамічную трансфармацыю ў Польшы. Вучыце польскую мову ў школе польскі на так. Ад 0 да C1 або да экзамену B1. Зніжка 15% з кодам «Зроблена». Сыркі панцэрык смачней, чым дома. Дастаўка па Варшаве і па ўсёй Польшчы. З кодам «Зроблена» сырок у падарунак. Дзякуем вам, што вы нас глядзіце. І калі ласка, стаўце лайкі, пішыце свае каментары, прымайце ўдзел у дыскусіях пад нашымі відэа. Гэта вельмі дапамагае нам працаваць з алгарытмамі Ютуба. І таксама працягвайце падтрымліваць нас праз сервісы Buy Me Coffee ці Patreon. Далучайцеся да каманды «Зроблена ў Польшчы». Make «Зроблена ў Польшчы» great again. Кірыл, твае ўражанні ад мінулага выпуску. Там было шмат каментароў ад поліка-палякаў, якія ездзілі ў Беларусь на закупы самі, ці чулі нейкія гісторыі. Як бы ты іх паракаментаваў? Мы з Максом былі сапраўды вельмі задаволеныя праглядамі гэтага выпуску. Вось, і тое, што гэты выпуск заляцеў таксама і на польскую аўдыторыю. Прыйшло вельмі шмат палякаў, якія фактычна распавядалі так свае гісторыі са сваіх сямей. Так, я памятаю адзін з каментароў пра савецкі тэлевізор. Здаецца, гэта быў Рубін. Вось. І, дарэчы, у мінулым выпуску мы рабілі кароткую ўставачку відэа, і гэта быў рэпартаж, прабачце, савецкага тэлебачання 90-го года пра тое, як палякі штурмавалі мяжу, і памежнікі былі вымушаныя гэтую мяжу зачыніць. Дык вось, там у гэтым рэпартажы у далейшай частцы паказвалася, што вязуць польскія турысты, называлі. Ну, канечне ж, гэта была водка, вось, і на другім месцы былі тэлевізары. Вось, я вельмі спадзяюся, што гісторыі тых людзей з гэтага рэпартажа не скончыліся так, як гісторыя нашага дарагога гледача, які напісаў каментар, але гэты тэлевізар загрэўся. Вось. Карацей, доўгая традыцыя, якая працягваецца ў дадзены момант аўтобусамі МАЗ, была закладзеная яшчэ на стыку 80-х і 90-х гадоў. Ну, на шчасце, прынамсі, так, усе жывыя, усе здаровыя, і гэта самае галоўнае. Таксама і пад гэтым нашым сённяшнім выпускам другой серыі, калі ласка, пішыце свае каментары, бо каментары вельмі дапамагаюць працаваць з алгарытмамі. Вось, таму, калі ласачка, пішыце свае меркаванні, гэта заўсёды вельмі крута. Вось, ну, і мы пачынаем. Давай кароткае рэв'ю для тых, хто ці не глядзеў мінулую частку, ці вось глядзеў ее, не ведаю, 2 тыдні таму, напрыклад. На чым мы скончылі вось такое? Якой была эканоміка Польшчы перад тым, як пачаў уводзіцца план Бальцаровіча? Ну, скончылі мы на тым, што ўсё было вельмі, мякка кажучы, дрэнна. Вось, Польшча была ў глыбокай яме, і ў чарговы раз скажу, што тут павінна быць зусім іншае слова, чым яма. Вось, і проста ўся Польшча крычала: «Лешык, прыйдзі, парадак навядзі». Вось, бо урад Тадеуша Мазавецкага, які ў той момант быў сфарміраваны ўжо ў Польшчы, займаўся актыўнымі пошукамі нейкага эканаміста. Бо сам Тадеуш Мазавецкі у нейкіх тэлеінтэрв'ю прызнаваўся, што ён выдатна разумее, што трэба зрабіць, але ён не эканаміст, і ў яго няма эканамічных ведаў, і патрэбны нейкі вельмі добры спецыяліст. Пошукі былі вельмі актыўнымі, звярталіся да вялікай колькасці тагачасных польскіх эканамістаў, дактароў, прафесароў, але ўсе адмаўляліся, бо ўсе разумелі, што цябе любіць не будуць, гэта вельмі мякка кажучы. Ну, і Лешка Бальцаровіч, дарэчы, не любіць. Такое здараецца паўсюль, амаль што, дзе патрэбна цяжкія складаныя эканамічныя рэформы. Канцы лета 89-го года мы яшчэ распавядалі там гістарычны анекдот, што яго трэба было пашукаць, што так, вось, таму, калі нехта не глядзеў той выпуск, то калі ласка, вось тут можаце затрымаць гэтае відэа, пайсці хузенька паглядзець той відосік і вярнуцца сюды. І, карацей, яго знайшлі.
знайшлі, і ён стаўся міністрам фінансаў і віцэ-прэм'ерам адказным за ўвесь эканамічны блок. Яму былі дадзеныя фактычна надзвычайныя паўнамоцтвы. І вось з гэтага моманта скончваецца папярэдняя гісторыя і пачынаецца новая. Паўстае працоўная група Лешка Бальцаровіча, якая пачынае распрацоўваць свой хітры план. Вось давай распавядзем цяпер пра Бальцаровіча і яго групу. Што ў яго былі ў самога за кампетэнцыі і што за каманду ён сабраў? Кампетэнцыі ў яго былі сапраўды вельмі шырокія, бо было выдатнае зразуменне таго, што проста сітуацыя вельмі цяжкая. Дарэчы, у пазнейшых сваіх інтэрв'ю Бальцаровіч сказаў, што калі ён прыйшоў да ўлады, то гэта быў фактычна пажар. Гэта быў пажар, а як гасіць пажар? Пажары гасіць не кубачкамі з вадой, а з бранзбойтаў. То бок толькі рашучымі дзеяннямі можна было гэтую сітуацыю неяк, па-першае, стабілізаваць, гэта была галоўная увогуле задача на той момант, а пасля ўжо пачаць яе вырашаць. І пачала фарміравацца група эканамістаў, з якімі ён гэты план распрацоўваў. Бо фактычна план Бальцаровіча гэта не план толькі ягонага аўтарства. Там была цэлая група эканамістаў, сярод якіх там ёсць. Я памятаю, на жаль, толькі прозвішчы. Быў такі вядомы эканаміст Кучынскі. Дарэчы, гэта ён першым патэлефанаваў тады Бальцаровічу ў пошуках яго, і Бальцаровіч яму не адказаў. Таксама быў сын былога першага сакратара ПЗПР Гомулкі. І, карацей, яшчэ некалькі чалавек. Таксама яны ўвесь час вельмі цесна ўзаемадзейнічалі з людзьмі з МВФ, то бок Джефрі Сакс і Дэвід Ліптон, якія, скажам так, ужо прадставілі свой план быў, іх таксама быў такі нарыс, скажам так, зроблены у амерыканскім сенаце. Дарэчы, заходнія краіны першапачаткова увогуле не хацелі не мець нічога супольнага з Польшчай. Бо, па-першае, яны ўсё ж такі, трэба разумець, што было такое, ведаеш, стэрэатыповае, як казаў Гарбачоў, мышленне. У фантазіях заходніх людзей тут хадзілі белыя медведзі з балалайкамі у шапках-ушанках. Гэта па-першае. Па-другое, не было даверу да эканомікі Польшчы, бо яе лічылі фіскальна нестабільнай і фіскальна невыдольнай. Тут нічога дзіўнага насамрэч няма. Акрамя таго, былі пэўныя асцярогі, што як Савецкі Саюз і увогуле усходні блок схлопнуўся, то таксама хутка ён і расхлопнецца. Што міне год-два, і тут ізноўку будуць чырвоныя сцягі, і гэтак далей. Рэстаўрацыя камунізму. І яны пачалі распрацоўваць свой план. Гэта была восень 89-го года. Дарэчы, у дадзены момант, калі нейкія людзі крытыкуюць, план Бальцаровіча ўвесь час узгадваецца. І так, як казаў у мінулым выпуску, ці то добрым словам, ці то не вельмі добрым, і не вельмі добрым, гэта таксама вельмі мякка кажучы. Тыя людзі, якія крытыкуюць актыўна ў дадзены момант план Бальцаровіча, часта кажуць, што былі нейкія маштабныя пратэсты, што гэты план фактычна проста нацягнулі як саву на глобус на Польшчу. Неправда. Асаблівых у той момант пратэстаў не было ў 89-м годзе. І Сейм, акрамя там некалькіх людзей, даслоўна, з больш левымі поглядамі, бо гэты план, ён вельмі ліберальны. Ён неверагодна ліберальны. Ён у такім, ведаеш, у дарвінскім стылі. То бок, хавайцеся ў бульбу, мы ідзем, так? Сейм падтрымаў абсалютнай большасцю, бо было вядома, што гэта патрэбна. І ў выніку, бліжэй ужо да зімы, да святаў Божага нараджэння, быў прыгатаваны пакет. Пакет, які складаўся з 11 комплексных законапраектаў, якія павінны былі ўвесці адначасна 1 студзеня 90-го года шокавую тэрапію, так званы шок. Эканамісты, дарэчы, часам называлі гэты эфект, які павінен быў вызваць гэты пакет устаў, Big Bang, то бок вялікі выбух, з чаго ўсё у сусвеце пачынаецца. І 27 снежня 89-го года Сейм гэты пакет прыняў,
і 1 студзеня палякі прачнуліся у новай рэчаіснасці. Што гэта былі за праекты дакументаў? Вось агульнымі такімі, што змянялася? Лешак Бальцаровіч выбраў 5 галоўных напрамкаў, па якіх будзе нанесены удар. І карацей, першае, што паставіў сабе ў задачу Лешак Бальцаровіч, это задушыць, пры гэтым задушыць проста даслоўна інфляцыю. Гэта была ягоная галоўная мэта, і, дарэчы, ён увесь час займаў, гэта быў ягоны галоўны прыярытэт. Так? То бок гэта ўсе дзела ў яго, як кажуць па-польску, як очко в гволя. Другая справа. Лібералізацыя і ўвальнення гандлю. Бо у камуністычныя часы дзяржава мела манаполію на гандаль. На гандаль як замежная, так і амаль што цалкам, бо ўнутры Польшчы ўсё ж такі можна было мець нейкія там прыватныя, скажем так, крамачкі, паслугі, там нейкая, крыху не так, як у Савецкім Саюзе, дзе гэтага таксама не было. Але тут проста ўсё пераходзіла аднамаментна, адначасова на ліберальныя, на рынкавыя рэйкі, прабачце. Трэці пункт – гэта прыватызацыя. Бо, як вядома, што камуністычная гаспадарка, камуністычная эканоміка, яна не церпіць увогуле нічога прыватнага, так? І амаль што ўся эканоміка, яна была цалкам дзяржаўная. Гэта былі агромныя часам прадпрыемствы, на якіх працавалі 1000 чалавек. Іншая справа, што палова з іх проста сядзелі і кавыраліся ў носе, скажем так, а іншыя працавалі. Але амаль што ўсё належала дзяржаве, і гэта трэба было таксама перавесці на прыватныя рэйкі. Чацвёрты пункт – гэта канец з датацыямі дзяржпрадпрыемства. Крыху проста пакажу, як гэта працавала ў Польскай Народнай Рэспубліцы. Асабліва гэта тычыцца сельскай гаспадаркі. Яна была глыбока датацыйная. Не тое, каб яна і цяпер не была датацыйнай, бо ёсць розныя механізмы даплат ад Еўрапейскага Саюза, напрыклад. Але, для прыкладу, гэта амаль што ў кожным падручніку, амаль што ў кожным дакументальным фільме пра план Бальцаровіча узгадваецца, што сельскагаспадарчым прадпрыемствам датаваліся угнаенні. Так? І велічыня гэтых датацый была такая, што прадпрыемствы плацілі фактычна толькі за мяшок, у якім гэтыя ўгнаенні дастаўляліся на прадпрыемства. Усё, што было ўнутры мяшка, ішло за датацыі. Дык вось, Міжнародны валютны фонд, падтрымка якога проста трэба было заручыцца, бо гэта як такі страхавы поліс, так, як парашут, на ўсялякі выпадак, што рэформы пойдуць не так, то, прынамсі, табе скляночку вадзічкі паднясуць, так, каб зрабіць табе лягчэй. Яны казалі, што гэта проста немагчыма так рабіць, што так быць не павінна, што павінна быць максімальна скасавана гэтая сістэма, якая будуецца на датацыях дзяржпрадпрыемстваў. І гэта таксама было адным з прыярытэтаў плану Бальцаровіча. І 5-ы, нарэшце, пункт, таксама калейнае чарговае очко в гволі Лешка Бальцаровіча, гэта стабілізацыя курса польскага злотага і пераўтварэнне гэтага пустога паперка у цвёрдую, канвертуемую на сусветных рынках валюту. Што адбывалася ў 89-м годзе? У 89-м годзе, асабліва, прыкладна, з сярэдзіны 89-го года, курс злотага Польскай Народнай Рэспублікі пачаў хістацца вельмі моцна. Ад 6 000 злотых да 12 000 злотых за 1 даляр. Гэта былі крыху іншыя злотыя, чым цяпер. Таму не пужайцеся, калі ласка, гэтымі тысячамі. Я ўжо спужаўся. Дык вось, паўстала хворая сістэма, калі нейкія багатыя людзі, якія валодаюць вялікай масай гэтых фанцікаў, маглі гэтыя фанцікі выкарыстоўваць на біржы для хістання курса злотага і зарабляць проста на тым, што гэты курс увесь час скакаў ад 6 000 до 12 і назад. Карацей, такі форекс, толькі ў такіх маштабах 40-мільённай краіны. І нават у той момант паўсталі першыя такія фінансавыя піраміды ў Польшчы. Праз гэта, дарэчы, праходзілі, здаецца мне, усе амаль што посткамуністычныя краіны. Дык вось, так быць проста не магло. І адным з пунктаў у гэтых пакетах, якія у гэтым пакеце, які ўвёў Лешак Бальцаровіч, была замарозка
курса злотага на ўзроўні 9,5 тысяч за 1 даляр Злучаных Штатаў Паўночнай Амерыкі. І карацей, вось з гэтымі насамрэч устаў законаў было 11, але агулам іх можна апісаць вось гэтымі 5 пунктамі. Вось і з 1 студзеня, скажем так, без аб'яўлення вайны усё пачалося. Сябры, у гэтым годзе мы сабралі больш за 26 тысяч злотых з вашых 1,5% падатку ПІТ. Гэта ў некалькі разоў перавысіла ўсе нашыя найбольш смелыя чаканні. І мы неверагодна ўдзячныя кожнай і кожнаму з вас. Ужо неўзабаве, бо ў студзені, пачнецца новая кампанія разлічэння падаткамі за 2025 год. Перадусім звяртаюся да ўсіх тых з вас, хто ўжо падтрымаў нас такім чынам у гэтым годзе. Калі ласка, зрабіце гэта ізноўку. І звяртаюся да ўсіх астатніх нашых гледачоў і глядачак. Калі вы працуеце і плаціце падаткі ў Польшчы, то ў вас ёсць магчымасць далучыцца да каманды «Зроблена ў Польшчы» і падтрымаць нас такім чынам. Тым больш, што нічога плаціць не трэба, бо гэта ўжо тыя грошы, якія вы так ці інакш заплацілі ў польскі бюджэт. Бліжэй да Новага года мы прадставім усе неабходныя рэквізіты і інструкцыю, як гэта можна зрабіць. Насамрэч, гэта вельмі проста. План уводзіцца, зразумела. І як ты ўжо і сам казаў неаднаразова, і ў мінулым выпуску яшчэ таксама, што былі і плюсы, і пазітыўныя моманты, але былі і вялікія мінусы. Давай мы, як, не ведаю, беларусы пазітыўныя, пачнем ўсё ж такі з пазітыўных момантаў. Вось, акрамя таго, што зараз Польшча ўжо 20-я эканоміка свету, давай вось да больш дэталяў. Што было добрага ў плане Бальцаровіча? Па-першае, хуткае здушэнне інфляцыі. Так, як я казаў пару хвілін таму, гэта была галоўная мэта ўвогуле Лешка Бальцаровіча. Ён, скажем так, быў адным з тых людзей, якія лічылі, што знакамітая інфляцыя гэта проста найгалоўнейшы боль увогуле гэтага эканамічнага крызісу, якім у той момант была Польшча. Дарэчы, у адным з інтэрв'ю ён казаў, я пыталіся, гэта было інтэрв'ю 90-го года, што вось чаму вы так доўга працягваеце трымаць вось у такіх ежовых пальчатках, так скажем так, усю эканоміку. Ён тады сказаў, што вось ён вельмі баіцца і што гэта вельмі цяжка зрабіць, калі вось вычуць той момант, каб крыху полюзоваць ограничення, так, аслабіць все гэтыя розныя абмежаванні, якія нацеленыя на тое, каб задушыць інфляцыю. Бо інакш проста інфляцыя пачне ізноў разганяцца. Так? Карацей, як гэта рабілася? Быў такі падатак. Ён па-польску такім сленгам называўся «попівек». Але, каб было зразумела, ён нічога супольнага з півам не мае. Гэта не ўгонар словамі Мэнсона ці нешта яшчэ. Проста скрутак гэтага падатку гучаў так: ППВВ. Гэта падатак ад понаднарматыўных вынагроджанняў. Вельмі проста і спрошчана. Гэта падатак, які абмяжоўваў рост заробітных плат. Пры гэтым Лешак Бальцаровіч у сваіх 11 законах гэты падатак змадыфікаваў. У выніку атрымалася так, што пачынаючы з 1 студзеня 90-го года рост заробітных плат у польскай эканоміцы быў фактычна замарожаны. Пры гэтым гэта тычылася толькі польскіх прадпрыемстваў, але не тычылася замежных прадпрыемстваў. Такім чынам, гэта быў адзін з такіх імпульсаў, які павінен быў не тое, каб змусіць, бо ніхто нікога ўжо не змушаў, конечно, але зрабіць Польшчу такой прывабнай, каб вялікія канцэрны з захаду пачалі актыўна прыязджаць у Польшчу і ствараць працоўныя месцы. І, дарэчы, гэта спрацавала. Ужо даслоўна праз прыкладна год інфляцыя была ўжо двуцифровай, а мы памятаем, што было 640%. Але дзякуючы Лешку Бальцаровічу гэтыя 640% прожылі вельмі нядоўга. І інфляцыя пачала вельмі хутка зніжацца. Да канца дэкады, прыкладна, інфляцыя ўжо была ў такіх рамках, што, скажем так, увогуле ўжо ніхто не памятаў, што такое інфляцыя насамрэч. У адрозненні, дарэчы, ад іншых краін усходняга блоку, дзе было сапраўды па-рознаму. Але ў Польшчы вельмі хутка атрымалася яе задушыць. Другі з пазітыўных, вельмі пазітыўных насамрэч скуткаў, эфектаў плану Бальцаровіча. Польшча вельмі хутка
вярнулася да эканамічнага росту. Ужо ў 92 годзе быў адзначаны першы эканамічны ўзрост. Дарэчы, шматлікіх краінах усходняга блоку гэты цуд здарыўся ўжо толькі пад канец дэкады, то бок пад канец 90. Акрамя таго, што гэты першы эканамічны рост здарыўся, так ён быў яшчэ і даволі высокім. Вось проста, каб пазначыць, што ў перыяд з 90 па 96 год польская эканоміка вырасла на больш, чым 11%. І гэты рост быў ужо заўважальным. Для прыкладу, у іншых краінах, дзе таксама эканоміка паволі пачынала расці, то ўсё ж такі таксама, напрыклад, у некаторыя годы рэцэсія вярталася. Так, вось тут ёсць прыклад, напрыклад, Чэхія, хацеў сказаць Чэхаславакія, прабачце мяне, калі ласка, дарагія мае чэхі. Так вось, польская эканоміка вырасла на 11%, але ў гэты самы перыяд чэшская эканоміка вырасла на 1,5%. То бок, разумееце, розніца відавочная. Акрамя таго, трэба разумець, што не толькі ўсходні блок пацярпеў. Напрыклад, вельмі цікавым прыкладам з'яўляецца Фінляндыя. Нечакана, правда? Краіна, якая лічыцца ўсё ж такі заходняй краінай. Там увесь час была дэмакратыя. Там не было камуністычных ладаў. Але Фінляндыя прайшла праз такую рэч, якая называецца фінляндызацыя. То бок, яна вымушаная была заплаціць гэтую цэну за тое, каб мець швенты спокой праз усе пасляваенныя годы. Так? Бо яе эканоміка была вельмі моцна прывязаная да эканомікі Савецкага Саюза. Ну і, канечне, калі ў Савецкім Саюзе пачалася рэцэсія, а пасля ён пачаў проста хістацца і гніць, то фінская эканоміка таксама вельмі моцна прасела. І амаль што ўсе 90-е годы фінская эканоміка была ў рэцэсіі. То бок, вось проста прыклад. Нават дэмакратыя, нават рыначная эканоміка не ўберагла. І што ўсё ж такі тое, што адбывалася ў ССР, так, яно вельмі моцна адбілася ікотай проста на ўсіх краінах, якія былі навокал і мелі нейкія эканамічныя сувязі з гэтай дзяржавай. Чарговым плюсам з'яўляецца тое, што ў Польшчу вельмі актыўна пачаў прыходзіць замежны капітал. Польшча фактычна сваіх грошай амаль што не мела. І заходні капітал, заходнія інвестыцыі былі неверагодна важнымі. Канечне ж, крытыкі кажуць, напрыклад, што капітал прыходзіў, але Польшча на дзесяцігоддзі сталася крыніцай таннай працоўнай сілы для гэтага заходняга капіталу. І, канечне, у шмат чым гэта праўда. Але ў такой сітуацыі вельмі цяжка знайсці тую залатую сярэдзіну, так, ведаеш, каб адначасова і звабіць сюды вялікія заходнія канцэрны, прабачце, і адначасова іх не напужаць, каб яны не пачалі ізноўку уцякаць. Ну і чацвёртае. Атрымалася вельмі хутка перайсці на рынкавыя рэйкі. Увогуле, заходнія эканамісты, толькі заходнія, нашы айчынныя польскія эканамісты, шматлікія з іх, таксама кажуць, што падкрэсліваюць, што польскі прыклад вось гэтага пераходу, гэтай трансфармацыі палітыка-эканамічнай, ён, магчыма, нават проста найлепшы увогуле з усіх краін усходняга блоку. З адным вось такім застрыжэннем, так, ёсць Славенія. Славенія — гэта невялікая краіна, якая была адной з двух краін, якія даволі мірна, скажем так, выйшлі з былой Югославіі разам з Паўночнай Македоніяй, дзе амаль што не было ваенных дзеянняў, так, на пачатку 90-х гадоў, акрамя там некалькіх невялікіх сутычак. І славенскай эканомікі атрымалася хутка і амаль што без болі перайсці на рынкавыя рэйсы. Але як падкрэсліваюць эканамісты, там было адно але. Гэтым але была багатая Аўстрыя. Багатая Аўстрыя, суседка Славеніі, якая была вельмі цесна звязаная з гэтай былой Югослаўскай рэпублікай, і яна дапамагала Славеніі усімі магчымымі спосабамі, каб максімальна без болю прайсці праз гэту неабходную трансфармацыю. Таму польскую трансфармацыю фактычна лічаць, прынамсі, адной з найбольш паспяхова праведзеных. І фактычна
І гэтым вось шокавым пераходам, нават нягледзячы на тыя сацыяльныя наступствы, пра якія мы яшчэ вось зараз паразмаўляем з пару хвілін, усё ж такі быў закладзены неверагодна добры, неверагодна стабільны падмурак вось пад той эканамічны рост, які адбываўся, дарэчы, да 2020 года. Вось каб разумець, нягледзячы на ўсе крызісы, нягледзячы на розныя сітуацыі на световых рынках, так? Бо, напрыклад, у 98 годзе у Расіі быў дэфолт, так? І, скажем так, ашмёткамі зачапіла ўсіх навокал, а Польшу не зачапіла. Вось. Таксама трэба памятаць, што ў 2008-2014 годах быў цяжэйшы эканамічны крызіс па ўсім свеце, які скончыўся, дарэчы, яшчэ крызісам у еўразоне, грэчаскі крызіс. Ось. Пасля быў яшчэ мігранцкі крызіс. Карацей, Польшча ўвесь час развівалася. Ось. Я памятаю, што ў часы сусветнага крызіса 2008-2009 годаў тады быў таксама ўрад Дональда Туска. Людзі смяяліся, памятаю, бо быў такі гістарычны анекдот таксама. Бо ў 2007 годзе Дональд Туск ішоў на выбары з лозунгам, што мы зробім з Польшчы новую Ірландыю. А Ірландыя ў той момант была прыкладам неверагодна высокага эканамічнага росту. Так? Гэта все, дарэчы, вельмі дрэнна скончылася, бо ў рамках гэтага сусветнага крызісу ў Ірландыі быў поўны капец, вось шчыра. Але Ірландыю ў Польшчы называлі заўсёды зелёна выспа, зелёны востраў. Калі вось гэты крызіс пачаўся, і паўсюль было вельмі дрэнна. Ось, я памятаю, што адной з прэс-канферэнцый Дональд Туск стаяў на фоне мапы Еўропы, Еўрапейскага Саюза, дзе ўсе краіны былі чырвоным колерам пазначаныя вакол, і там былі розныя адсоткі падзення эканомікі, так? А Польшча была зеленым колером. Ось. І Дональд Туск сказаў, ну, мы абяцалі вам зеленый остров. Вось, калі ласачка. Ось. То бок, ну, фактычна у Польшчы гэты эканамічны рост захаваўся. І скончыўся ён толькі ў 2020 годзе, калі увесь свет хваціў інфаркт, ось, бо, як мы ведаем, пачалася пандэмія хваробы COVID-19. Ось, то бок 3 дзесяцігоддзі стабільнага эканамічнага росту. Ось, і, дарэчы, ёсць такі эканаміст польскі Пёнтковскі. Ён напісаў недавно кнігу, якая называецца «Злоты век», «Залаты век», што Польшча ўвайшла ў дадзены момант у свой залаты век развіцця. Ось. Ну і, дарэчы, шматлікія эканамісты, шматлікія палітолагі, палітыкі, ну і, конечно, усе палякі думаюць, ну, прынамсі спадзяюцца, што гэта так і ёсць, і што нас чакае проста неверагоднае вау праз найбліжшае дзесяцігоддзе. Так вось, без вось гэтага падмурка, без плана Бальцеровіча, гэтага нічога проста б не было. Калі б гэтая трансфармацыя не была ўданай, калі б гэты план таксама не быў уданым, то ніякага залатога веку дакладна не было. Окей, зараз будзем пераходзіць да негатыўных момантаў, бо іх было таксама шмат. Калі падсумаваць, спынілі інфляцыю, прыцягнулі замежны капітал, сталі прыкладам трансфармацыі і збудавалі падмурак на эканамічны рост на вось тыя гады, у якіх мы жывем. Прычым, нават светавыя крызісы, ўсё роўна Польшча і польская эканоміка расла. Наступная частка — негатыўныя наступствы. Канешне, сябры, не можа быць так, што ўсё толькі добра. Ось. Мы жывем у тым свеце, дзе так проста не бывае. Ось. І, карацей, канешне ж, план Бальцеровіча і ягоныя дзеянні мелі і негатыўныя наступствы, пры гэтым выразна негатыўныя наступствы. Патрэба разумець, што Лешак Бальцеровіч — гэта ўсё ж такі ідэолаг лібералізму, такога чыстага лібералізму, такім, як казалі ў савецкія часы савецкая прапаганда, са зверыным аскалам. Вось. Карацей, такі татчарызм, нават, вось, манетарызм. Накідаў тут вельмі вольных эканамічных тэрмінаў, вось, таму працягваем. Распавядаць, што гэта ўсё азначае. Цяпер буду распавядаць, што гэта ўсё азначае, дакладна. Карацей, Лешка Бальцеровіча крытыкуюць, і вельмі часта, канечне, слушна. Ось, перадусім, за дарвінізм, дарвінскі падыход да сваёй рэформы. У чым гэта дарвінізм складаецца? Скажем так, падыход, так, калі нехта не можа выжыць, ну, то калі ласка. Гэта, як па-беларуску сказаць, естественны адбор.
Так, ну, карацей, разумееце, вось, дарвінскі падыход. Хто слабейшы, той не выжывае. Дык вось, калі былі ўведзены гэтыя рэформы, то падчас іхняй рэалізацыі неверагодна моцна раслі сацыяльныя кошты. Бо людзі, па-першае, трацілі працу. Вось, у 92-м годзе, гэта быў, здаецца, пік, беспрацоўе ў Польшчы склала 3 мільёны чалавек. Кожная 7-я сям'я ў Польшчы не мела за што набыць сабе нешта неабходнае, не мела грошай. Амаль што 20% беспрацоўя. То бок, разумееце, гэта гіганцкая маса беспрацоўных людзей. Адкуль гэта ўзялося? Тыя людзі, якія хваляць праграму Бальцаровіча, план Бальцаровіча, кажуць, што фактычна Лешак Бальцаровіч урэальніў, паказаў, адкрыў карты і паказаў, якое беспрацоўе насамрэч. Бо як гэта працавала ў часы Польскай Народнай Рэспублікі? Беспрацоўя нібыта не было. Бо былі, скажем так, ужанды, так, ось, дзяржаўныя інстытуты, якія займаліся тым, каб пільнаваць, каб чалавек меў працу. Калі чалавек працу страчваў, яму знаходзілі адразу нейкую іншую. Пры гэтым увогуле не глядзелі на тое, ці гэты чалавек увогуле гэтаму прадпрыемству патрэбны. То бок, фактычна некаторыя эканамісты, вось, напрыклад, называюць такую сістэму такім скрытым, схаваным беспрацоўем, што чалавек нібыта прыходзіў на працу, але, па-першае, гэтая праца была абсалютна непрадуктыўная, нікому не патрэбная, і фактычна дзяржава плаціла яму пасобе, але пры гэтым ён павінен быў быць прысутны ў працы. Таму вось людзі, якія даўжэй крыху жывуць у Польшчы, маглі чуць такі знакаміты выраз, які нарадзіўся яшчэ вось у савецкія часы. Чи się stoi, czy się leży, 2000 się należy. То бок, ці стаіш ты ляжыш, ці ляжыш, але свае 2000 ты атрымаеш. Ось, гэта ўзялося адтуль. І тут проста вось гэтая аграменная маса, канечне, гэта былі не толькі тыя людзі, які прыходзілі на працу і нічога не рабілі. Але аграменная маса гэтых людзей была просто выпіхнутая з гэтых прадпрыемстваў. Так? Бо і было паказана, колькі людзей у гэтай эканоміцы былі непатрэбнымі. Канечне ж, з іншага боку, была яшчэ вось гэта маса беспрацоўных была звязана яшчэ і з другім важным наступствам, негатыўным. Сельская гаспадарка. Тое, што яна ляжала, гэта вельмі мякка кажучы. Бо вялікая колькасць сельскай гаспадаркі Польскай Народнай Рэспублікі была збудаваная вакол так званых ПГРów, то бок панствовае гаспадарства рольна, па-нашаму калгас. Ось. І гэтых калгасаў было больш за 1500. Пры гэтым, што цікава, калі паглядзець на мапу Польшчы, то не ўся Польшча была ахоплена вось гэтай калектывізацыяй. То бок тут не было не паспелі камунякі зрабіць гэта так, як вось было ў нас. То бок, але былі цэлыя рэгіёны, якія вось гуртаваліся вакол гэтых нешчасных ПГРаў. Так вось, я распавядаў пра ўгнаенне, так, што плацілі за мяшок. Ось, угнаенні былі дармовымі, фактычна, для гэтых прадпрыемстваў. Так вось, 1 студзеня ўсё змянілася. З 1 студзеня ўсё перайшло на рынкавыя рэйкі. Гэтыя прадпрыемствы пачулі, скажем так, подых капіталізму. Грошай не стала. І з гэтых 1500 цягам прыкладна 6 месяцаў высветлілася, што 3/4 з іх увогуле не здольныя да экзістэнцыі. Вось. То бок, дарвінізм, так? Стала зразумела, што яны ўвогуле нікому не патрэбныя. Адзінае што? Лешак Бальцаровіч лёгкім росчеркам пера, подпісам адным сваім зліквідаваў усе гэтыя 1500 дзяржаўных, будзем называць калгасамі, каб было лепш зразумела ўсім нашым гледачам і глядачкам. Ось. І гэта рашэнне было адміністрацыйнае. Вось цяпер з перспектывы 30-35 гадоў многія эканамісты кажуць, што вось тут быў канкрэтны перабор, што трэба было даць гэтым прадпрыемствам ці то здохнуць натуральным спосабам, ці ўсё ж такі пабарафтацца у малаку, так, і спрабаваць зрабіць з гэтага малака масла і, скажем так, з гэтага кувшынчыка выпрыгнуць, як у байцы пра лягушку, так. Дык вось, 3/4 з іх былі банкротамі, але была ўсё ж такі 1/4. Ось, 1/4, якая магла неяк там перабудавацца, рэарганізавацца і ўсё ж такі выжыць. І ўсё ж такі меншая колькасць людзей
страціла б сродкі на сваё жыццё. Дарэчы, Я запытаю, іх літаральна просто закрылі і ўсё? так, іх літаральна просто ліквідавалі. І было так, што, напрыклад, у некаторых вельмі малых гарадочках, так, там ці вёсках проста знікала ўвогуле месца працы. Окей. Не было дзе працаваць увогуле. Дарэчы, я вельмі я вельмі люблю адзін польскі фільм. «Пенёнзе то не wszystko» ён называецца. Так, і гэты фільм з пачатку 90-х гадоў. Там у гэтым фільме здымалася вялікая колькасць просто найлепшых польскіх актораў. Агнешка Цылінская, Марк Конрад. Карацей, паглядзіце яго. Асабліва, калі у вас ужо крыху лепшая мова, нават калі у вас недастаткова яшчэ так добрая польская мова, усё роўна файна паглядзець. Фільм гэта камедыя. Гэта камедыя, але такая трагікамедыя. Там вельмі добра паказанае жыццё на стыку 90-х і 2000-х гадоў у рэгіёне, дзе быў раней ПГР, то бок калгас, які зачыніўся, так. І як выглядала там фактычна рэальнае жыццё людзей з вялікім беспрацоўем і з адсутнасцю ўвогуле нейкіх грошай, як яны выжывалі. Паглядзіце, калі ласка, абавязкова, вельмі раю ад сябе. Наступны пункт, за які крытыкуюць план, гэта памылкі ў прыватызацыі. Распавядзі, у чым тут праблема была. Былі зробленыя вылічэнні, каб ацаніць вартасць дзяржпрадпрыемстваў. І пасля ўжо прыватызацыі вельмі моцна крытыкавалася выцэна некаторых гэтых прадпрыемств, бо яна аказалася заніжанай. Пры гэтым невядома, ці там нешта было зроблена наўмысна ці ненаўмысна. Вельмі цяжка было насамрэч некаторыя прадпрыемствы ацаніць. Бо прадпрыемства, якое, напрыклад, ва ўмовах планавай эканомікі камуністычнай здавалася было больш-менш нармальным, так, у варунках, ва ўмовах ужо эканомікі капіталістычнай было нежыццяздольным, фактычна, так. Але ёсць прыклады, калі гэтая ацэнка была сапраўды вельмі моцна заніжаная, што прывяло да таго, што частка нацыянальнага багацця, так, была прададзеная за не асабліва высокія грошы. Але таксама трэба разумець, падчас кіравання Лешка Бальцаровіча, а ён скончыў сваю працу ва ўрадзе ў снежні 91-го года, была праведзена толькі невялікая частка прыватызацыі. Шматлікія планы прыватызацыйныя рабіліся ўжо наступнымі ўрадамі. Але Лешак Бальцаровіч проста стаўся тварам агулам усёй трансфармацыі 90-х гадоў. Так, яна ўсё ж такі была даволі моцна расцягнутая. Так. І, скажем так, на яго вешаюць усіх сабак. Але факт застаецца фактам. Так, былі пэўныя неправідвовасці, так, то бок памылкі даволі сур'ёзныя пры ацэнцы вартасці дзяржаўных прадпрыемстваў. І апошні пункт з негатыўнага ліста, пра які мы сёння размаўляем, гэта курс злота. Калі ты казаў пра гэта ў пазітыве, у мяне ўжо тады былі думкі, а чаму мы пра гэта кажам як пра нешта добрае? Распавядзі, што негатыўнага. Фактычна, той замарозкай курса злотага Лешак Бальцаровіч зрабіў вельмі добрую рэч. Па-першае, усе гэтыя спекулянты, якія казаў, валодалі вялікай масай фанцікаў і маглі гэтымі фанцікамі жангліраваць на валютным рынку, прыводзячы да таго, што ўся эканоміка проста хісталася, так, то яны просто, скажем так, прагарэлі адразу ў адначасе. Так, іхняе залатое жыццё вельмі хутка скончылася. І эканамісты ўсе, і нават цяпер, ацэньваюць гэты крок добра. Адзінае што? Лешак Бальцаровіч, праз тое, што ён вельмі баяўся гэтай інфляцыі, напрыклад. Гэты яго ідэалагічны падыход да лібералізму, так, чтобы яго называюць ідэолагам лібералізму, часам яму нават перашкаджаў. У выніку гэты замарожаны курс злотага утрымліваўся вельмі доўга. Нават ужо людзі з ягонага асяроддзя казалі, што Лешак, трэба гэта адпусціць ужо даўно, так, а ён баяўся зрабіць гэты крок, у выніку ператрымаў замарожаны курс. Але ў чым гэта было дрэнна? Пачалі задыхацца польскія экспарцёры. Польшча, нягледзячы на тое, што была ў руіне даслоўна, то ўсё ж такі былі прадпрыемствы і фірмы, якія займаліся экспартам. А гэта вельмі важна для краіны, якой проста патрэбная не як грошы звон. Так? І карацей, увесь 90-й год цэны на ўсё раслі, цэны на матэрыялы раслі. Так? І нейкая фірма,
якая займаецца экспартам. Пастаўляе, купляе нейкія матэрыялы, робіць з гэтага прадукцыю, адсылае яе за мяжу, атрымоўвае даляры, бо разлікі былі ў далярах. І гэтыя даляры мусіць прадаць. І з месяца на месяц кошты вытворчасці растуць, а курс даляра застаецца тым жа самым. То бок маржа фірмы пачынае неверагодна хутка зніжацца. А ў нейкі момант проста кошты вытворчасці перакрочваюць тыя грошы, якія фірма фактычна пасля атрымоўвае. Так? І ў выніку гэта настолькі моцна пачало душыць некаторыя польскія фірмы, што яны таксама пачалі зачыняцца. Рабілася такая чыстка. Ці гэта было зроблена наўмысна, ці не наўмысна? І на мой погляд, тут больш за ўсё Лешку Бальцаровічу менавіта перашкаджала гэта ягоная ідэалагічнасць. Так? І таксама ў нейкім сэнсе замоцная гэтая асцярожнасць. Так? Але слухайце, вельмі лёгка ацэньваць нейкую сітуацыю з перспектывы 30 гадоў, седзячы зручненька ў фотэлі, так, і распавядаць, што я б зрабіў інакш. Так, як кажа адна знакамітая прымаўка, ведаў бы, дзе упаду, саломку б пасцяліў. Тут ўсё ж такі людзі дзейнічалі ва ўмовах, калі фактычна навокал быў пажар, і вельмі цяжка было ўсё зрабіць абсалютна слушна. Але, Кірыл, мы менавіта гэтым зараз і будзем з табой займацца, сядзець у фатэлях у 2025 годзе і ацэньваць. Давай максімальна коротка. Усё ж такі ацэнка плана Бальцаровіча з фатэля 2025 года. Што можна сказаць? На мой погляд, і я асабіста перакананы, што ўсё ж такі вельмі добра, што людзі з асяроддзя Тадеуша Мазавецкага нарэшце знайшлі, датэлефанаваліся да Лешка Бальцаровіча і прывялі яго ва ўрад. Бо, на мой погляд, тая трансфармацыя, нягледзячы на тое, што фактычна былі вялікія сацыяльныя кошты, велізарныя, гіганцкія сацыяльныя кошты, і, дарэчы, таксама лічба, скажам так, цягам 90-го года, калі былі замарожаныя зарплаты, згодна з ацэнкай эканамістаў, палякі страцілі прыкладна 25% свайго доходу. Пры гэтым трэба разумець, што гэтыя 25% гэта сярэдняя. Мы ўсе ведаем, як працуюць сярэдняя. Гэта як сярэдняя тэмпература па шпіталі. То бок былі людзі, якія страцілі 10%, былі людзі, якія, наоборот, павелічылі свой доход, але былі тыя, хто страцілі ўсё. І такіх людзей было сапраўды шмат. Але ўсё ж такі, гэтыя рэформы заклалі вельмі стабільны, вельмі добры фундамент, дзякуючы якому Польшча цягам наступных 3 дзесяцігоддзяў прыйшла да сітуацыі, дзе мы можам казаць пра залаты век гэтай краіны.